Прокуратура вызналася, у чым абвінаваціць нашых калегаў Дар'ю Чальцову і Кацярыну Андрэеву, якія застаюцца за кратамі з 15 лістапада. Паводле следства журналісткі прыпынілі рух 13 аўтобусаў, 3 тралейбусаў і 3 трамваяў. Да гэткага грубага парушэння грамадскага парадку нібыта прывёў іхны рэпартаж са сталічнай плошчы пераменаў, падчас якога дзеўчын і затрымалі. Пра іншыя навіны дня падрабязней у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добрый вечар. Зліў размовы сілавікоў новая падстава для прызнання злачынстваў. Спецдакладчыкі мусяць накіраваць запыты адпаведныя да беларускіх уладаў з тлумачэннем, з патрабаваннямі тлумачэннем вось гэтай сітуацыі. Суды за политичную позицию. Моему другу, который делает невероятные проекты для одного французского стартапа, дали 4 года. За что? За то, что он просто толкнул одного из этих нелюдей. Ядомы хрушч. Як высякі увойдуць у рацыён еўрапейцаў? Наша арганізацыя прыйшла да высновы, што гэты від інсектаў бяспечна выкарыстоўваць у якасці ежы. Беларускія праваабаронцы накіравалі новы зварот у ААН. Гэтым разам з нагоды апошняга аўдыёзапісу, апублікаванага ініцыятываю «Байпол». На ім чалавек з голасам, падобным да намесніка міністра ўнутраных справаў Мікалая Карпянкова, кажа пра захады барацьбы з пратэстоўцамі. Чаго менавіта патрабуюць праваабаронцы і ці дапамогуць гэтыя намаганні палепшыць сітуацыю ў Беларусі, высвятляла Надзея Бельская. Ничего чрезвычайного, если можно так выразиться, по сравнению с предыдущими итогами выборов, не произошло. Единственное, что по времени растянулось. Почему? Потому что даже вы закрыли от нас границу. Нічога надзвычайнага паводле Лукашэнкі для беларусаў абярнулася самымі маштабнымі рэпрэсіямі за ўсю гісторыю краіны. Больш за 33 тысячи затрыманых, а лік крымінальных справаў пераваліў за 900. Сказано разработать, сделать лагерь, ну не для военных, не для интернированных, да, а лагерь для особо сорокопытных, для отселения. Поставить колючую проволоку, получается, передать. З нагоды гэтага запісу, дзе гучыць голас падобны да голасу былога кіраўніка галоўнага ўпраўлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй Мікалая Карпянкова, беларускі хельсінскі камітэт і праваабарончы цэнтр «Вясна» звярнуліся да адмысловых спавяшчальнікаў ААН. Ёсць спецыяльныя працэдуры, так званыя спецдакладчыкі, да якіх мы зараз і звяртаемся. Я маю на ўвазе беларускія праваабарончыя арганізацыі, і задзейнічаем такім чынам спецыяльную працэдуру ААН, у межах якіх гэтыя спецдакладчыкі мусяць накіраваць запыты адпаведныя да беларускіх уладаў з тлумачэннем, з патрабаваннямі тлумачэннем вось гэтай сітуацыі. І таксама і Верховны камісар ААН. Кажучы пра ААН, праводзіць нейкую працу можна толькі ў межах тых міжнародных дамоваў, якія Беларусь ратыфікавала. Чакаць вонкавага ўмяшання ці нейкіх іншых маштабных дзеянняў не варта, падкрэслівае праваабаронца. Может, тут не допомога, а именно информация. Мы, как народ, должны, конечно, не рассчитывать, что помощь придет именно с Запада или с каких-то там зарубежных других стран. Мы должны сделать свою часть, сделать свою работу. Нужно обращаться к мировому сообществу, чтобы не допустить 37-й год, чтобы не допустить 41-й год, 42-й год. Уратаваць Беларусь могуць толькі самі беларусы, мяркуе Валянцін Стафанович. Я б хацеў заклікаць прадстаўнікоў сілавых ведомстваў і праваахоўных следаваць неўхільна закону і не паддавацца на такога кшталту розныя рэчы, правакацыі, і не кіравацца заведама злачыннымі загадамі, якія зыходзяць з людзей, ад людзей, якія надзеленыя ўладай. На дзень 16 студзеня ў Беларусі прызнаныя палітычнымі вязнямі 185 асобаў. Надзея Бельская, Белсат. Суд партызанскага раёну Менску не задаволіў скаргі адваката Марыі Калеснікавай наконт падаўжэння тэрміну ейнага перабывання пад вартаю да 8 сакавіка. Не спыняюцца і суды па ўсёй Беларусі за нібыта гвалт над міліцыянтамі ды ўдзел у несанкцыянаваных масавых пратэстах, а таксама пікетах. Сярод апошніх фотаздымкі з нацыянальнай сімволікай і бел-чырвона-белыя сцягі на гаўбцах ды ў вокнах жылых дамоў. Больш распавядзе Каця Малей.
Зміцер Дашкевіч знайшоўся пасля паўдня пошукаў. Беларускае шчасце – гэта калі муж знаходзіцца ў турме. Напісала ў сваім фейсбуку ягоная жонка Наста. Актывіста затрымалі учора падчас традыцыйнай сімвалічнай курапацкай варты каля скандальнага рэстарану «Паедзім-паедзім», збудаванага побач з месцам масавых расстрэлаў ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў. Ужо сёння ён знайшоўся ў ІЧУ Мінскага раёна. На вуліцы Францыска Скарыны. На жаль, нягледзячы на тое, што сёння субота, суд не адбыўся. Хутчэй за ўсё будзем чакаць, што будзе ў панядзелак. Я так мяркую, што напэўна яго будуць судзіць па артыкулу сумнавідомому 2334. Спадзяюся, што горш не будзе. Суд быў заняты адхіленнем скаргі абароны сябра каардынацыйнай рады Марыі Калеснікавай на змяненне меры стрымання. Абвінавачаная ў закліках да захопу ўлады Калеснікава застаецца за кратамі з 7 верасня. Режим расправляется со всеми, кто не согласен, кто борется за свободу. Выглядае на тое, што пад вартай яна прабудзе мінімум да 8 сакавіка. Тыдзень таму яе этапавалі жодзінскага изолятару у СИЗА на Валадарскага ў Менску. Она неоднократно жаловалась на то, что курение вредит ее здоровью. И я вижу в этом, то есть неприятие каких-то мер по улучшению условий содержания. Я вижу, что это своего рода пытка над человеком, потому что наверняка убежден, что есть все возможности предусмотреть какие-то меры для того, чтобы у нее не обострялось ее заболевание. 22-гадовага студэнта БДУ Яўгена Каліноўскага адправілі ў калонію на 4 гады і абавязалі выплаціць маральную кампенсацыю пацярпелым амапаўцам. Сейчас моему другу, который просто невероятный человек, который выиграл пару олимпиад республиканских, который выиграл стажировку в США и приучился там полгода, который делает невероятные проекты для одного французского стартапа, дали 4 года. За что? За то, что он просто толкнул одного из этих нелюдей. Суддзя Максім Трусевіч прызнаў Яўгена Каліноўскага вінаватым у актыўным удзеле ў дзеяннях, якія груба парушаюць грамадскі парадак і ў гвалце ў дачыненні міліцыянтаў падчас мірнай акцыі пратэсту 14 ліпеня. Тады Віктару Бабарыку і Валерыю Цапкалу адмовілі ў рэгістрацыі кандыдатамі на прэзідэнцтва. Маладзён сваёй віны не прызнае і плануе абскардзіць прысуд. Катя Малей, Белсад. Сёння каля беларускай амбасады ў Вільні нашыя суайчыннікі чарговы раз выйшлі выказаць сваю пазіцыю. Штурхом да акцыі сталася інфармацыя пра намер улады ў Беларусі ствараць для пратэстоўцаў лагеры. Гэткі крок актывісты параўноўваюць з фашызмам. Я живу тут, у Вільні зараз, тому що так ось здарилося. Я не можу вернутися до хати, але ж моє серце і мої думи усі у моїй країні. Я буду до апошняга змагатися за перемогу і підтримувати людей наших родних у Беларуси. В нашей стране творится полное беззаконие, собираются уже концлагеря устраивать и неизвестно что. Страна потихоньку превращается в Северную Корею. Мы, те, которые в изгнании, как бы сказать, хотим хотя бы морально поддержать жителей нашей страны, чтобы они не опускали свои руки и боролись дальше. Когда я еще уезжала, это был октябрь месяц, и у меня уже тогда было ощущение, что Беларусь действительно потихоньку начинает превращаться в место, где политические репрессии, они переходят на уровень обыденности. И это страшно. Хочется сказать нашим нелегитимным властям: найдите все мужество ответить за то, что вы натворили. Живе Беларусь! Услед за Нівэй «Шкода». Аўтамабільны вытворца, афіцыйны галоўны спонсар чэмпіянату свету па хакеі, адмовіўся спансараваць сёлетняе спаборніцтва, калі яно пройдзе ў Менску. Пра гэта канцэрн заявіў у сваім твітэр-акаунце. 28 гадоў мы мелі гонар быць партнёрам чэмпіянату свету па хакеі, але мы таксама паважаем і падтрымліваем правы чалавека. «Шкода» сталася другім ключавым спонсарам, які адмовіўся фандаваць хакейны чэмпіянат, калі месцам яго правядзення застанецца Менск. Напярэдадні аналагічную заяву зрабіў касметычны брэнд «Нівея Мен».
Занепакоенасць выказала таксама кампанія-спонсар ТСО. Тым часам кіраўнік міжнароднай федэрацыі хакею Рэне Фазаль у інтэрв'ю «Шпортшау» прызнаў, што Беларусь амаль не мае шансаў прыняць чэмпіянат. Яшчэ ў пачатку тыдня магчымасць пераносу Фазаль публічна нават не разглядаў. З прапановаю правесці ў Рызе ўсе матчы сёлетняга чэмпіянату свету да міжнароднай федэрацыі хакею звярнулася Латвійская хакейная асацыяцыя. Прыняць турнір замест Беларусі гатовая таксама Данія. Ці адбудзецца чэмпіянат свету ў Менску, міжнародная федэрацыя хакею канчаткова мае пастанавіць не пазней за 27 студзеня. Дасведчаныя палітыкі, аднак, сыходзяць з кіроўных пасадаў добраахвотна, калі прыходзіць час. Прыклад таму Ангела Меркель, якая адмовілася ад крэсла канцлера пасля 15 гадоў кіравання Нямецчынаю. Сёння кіроўная партыя краіны абрала новага лідара, які падобна ўзначаліць нямецкі ўрад пасля выбараў увосень. Яраслаў Сцешак падрабязней. У Нямецчыне цяпер узмоцненыя захады супраць каронавіруса. А гэта не толькі абавязак насіць маскі ў публічных месцах, але і дыстанцыйнасць усяго, што можна. Таму двухдзённы з'езд Хрысціянска-дэмакратычнага саюзу упершыню ў гісторыі адбыўся ў рэжыме відэаканферэнцыі. Адкрыла яго канцлер Ангела Меркель, якая ўжо 2 гады як сышла ў адстаўку з пасады лідара партыі. Асабіста для мяне гэты з'езд партыі вельмі асаблівы. Гэта 14-ы і, падобна, апошні з'езд, дзе я ўдзельнічаю як канцлер. Я згадваю 2005 год, калі я ўзначаліла нямецкі ўрад. Свет з таго часу моцна змяніўся. Тады не было смартфонаў, Nokia была лідарам сярод мабільнікаў, а сацыяльныя сеткі былі чымсьці новым і невядомым. Социальные неtzwerke und Medien waren eine Randerscheinung. Падчас з'езду адразу пасля прэм'ер-міністра Аўстрыі з вітальным словам ад імя Беларусі выступіла онлайн Святлана Ціхановская, якую ў еўразвязе лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народу. Яна падзякавала за падтрымку свабоднай Беларусі і нагадала, што нашыя грамадзяне паўгода мірна змагаюцца за тое, што немцы маюць сёння. Якім бы ні быў вынік вашага з'езду, хто б ні быў абраны старшынём партыі, я ўпэўненая, што гэты чалавек будзе прыхільны падтрымцы свабоднай дэмакратычнай Беларусі. Я прашу вас памятаць, што тысячы беларусаў змагаюцца за тыя каштоўнасці, якія ўвасабляе з'езд вашай партыі. У выніку сёння з 3 асноўных кандыдатаў чальцы Хрысціянска-дэмакратычнага саюзу абралі новага лідара партыі. Гэта Армін Ляшет, прэм'ер-міністр паўночнага Рэйну Вестфаліі, самага густанаселенага рэгіёну Нямецчыны. Напрыканцы верасня ён пойдзе на выбары канцлера як кіраўнік партыі. Рэпутацыю канцлера сярод людзей тут і за мяжой можна акрэсліць адным словам давер. Цяпер нам трэба давер як партыі, а гэта давер не падарунак і не спадчына. Гэта не тое, што можна перадаць. Давер трэба зарабіць. Выбары онлайн не прадугледжаныя законам аб нямецкіх партыях. Таму фармальна працэдура абрання новага старшыні завершыцца пасля падліку галасоў, дасланых поштай. Яраслаў Сцешак, Белсат. Еўрапейская ўправа бяспекі харчоў дазволіла выкарыстоўваць лярвы мучнога хрушчака ў ежу. У многіх краінах Азіі, Афрыкі, а таксама ў Аўстраліі да Новай Зеландыі людзі ўжо частуюцца прысмакамі, прыгатаванымі часткова або цалкам з інсектаў. Пра магчымую будучыню нашай ежы Наста Кахановіч. Смажаныя, сушаныя, зробленыя ў фрыцюры. Ужо існуе нямала рэцэптаў прыгатавання інсектаў. А цяпер у Еўропе першы від кузурак лярва мучнога хрушчака можа з'явіцца неўзабаве на паліцах крамаў. Ёсць 2 спосабы выкарыстання. Першы – гэта проста сушаная лярва мучнога хрушчака. Другі спосаб – мука, зробленая з сушаных лярваў. Наша арганізацыя прыйшла да высновы, што гэты від інсектаў бяспечна выкарыстоўваць у якасці ежы. У Беларусі лярвы мух і хрушчоў пачынаюць актыўна выкарыстоўваць у вытворчасці корму. Лярвы высушваюць і дадаюць у камбікорм для сельскагаспадарчай жывёлы. Сергей Макараў нагадоўвае інсекта ўжо некалькі гадоў. Цяпер разводзіць лярву чорнай львінкі, мухі з Паўднёвай Амерыкі. Вот такая вот личинка. Это вот личинка мухи, которая, в отличие от мясной мухи, она ест не мясо, а именно любые растительные органические отходы. Это и отходы овощных каких-то хозяйств, хранилищ, это и отходы пищевых производств.
Лярвы цягам некалькіх дзён цямнеюць і праз некаторы час вылазяць з кокана. Іх змяшчаюць у сетку, там яны адкладваюць яйкі, з якіх вырастаюць новыя лярвы, частка якіх працягвае патомства, а частка высушваецца. Безусловно. То есть, она действительно очень вкусная. Никогда не могу удержаться на самом деле. Развядзенне львінкі амаль безадкідная вытворчасць. Высушаныя лярвы дадаюцца ў камбікорм, а прадукты перапрацоўвання інсектамі выкарыстоўваюцца для ўгнаення глебы. У коканах утрымліваецца шмат меланіну, таму іх прадпрымальнік, магчыма, прыдумае, як выкарыстаць. Сергей перакананы, кузуркі будуць усё больш уваходзіць у харчовую індустрыю. Разведение насекомых – это раз, экологичнее. Два, это все-таки как-то гуманнее, что ли. Это насекомые, это не животные. И три, очень немаловажный фактор. В промышленном сельском хозяйстве на сегодняшний день используется огромное количество антибиотиков. Перспектыва выкарыстання інсектаў разнастайная. Да прыкладу, камбікорм з высушанай лярвай львінкі на 10% больш ашчадны. Бялок з кузурак выкарыстоўваецца ў вытворчасці кармоў для хатніх гадаванцаў. Карысна дадаваць і ў кармы для рыбаў, катоў і сабакаў. А пептыды з цэлага шэрагу відаў жукоў даўно ўжываюць у антыбактэрыяльных і супрацьзапаленчых сродках. Наста Каханович, Белсад. Гэта ўсе навіны ў аб'ектыве. Больш актуальная інфармацыя шукайце таксама ў нашым тэлеграм-канале Белсад. Эфір жа працягне вечаровы шпіль. У сённяшнім выданні гумарыстычныя праграмы Лукашенко пакажа жонку Дональд Трамп. Наведае Менска, таксама вас чакае сеанс жестачайшага майнінгу біткоіна. Не прапусціце. А я, Юлія Лабанова, зычу вам добрага вечара. Беражыце сябе. Да сустрэчаў.